Чалавек, які полюбіў неба пасля вялізнай любові да мора. Чалавек, пра месца нараджэння якога спрачаюцца дагэтуль. Ён быў адзін з першых, хто сеў на самалёт у расійскай імперыі. Ён быў адзін з першых, хто пачаў пісаць навуковыя працы пра авіятараў і авіасправу. Мяне зовут Наста, гэта палатно, расказваю вам пра ўраджэнца Беларусі Рыгора Пятроўскага. Рыгор нарадзіўся ў сям'і Віктара і Лідзіі Пятроўскіх, якія ў даўнія часы належалі да вядомага шляхецкага роду плюшчэўскіх плюшчыкаў. Бацька будучага авіятара быў інжынерам, а падчас яго нараджэння знаходзіўся на пасадзе галоўнага архітэктара Віцебска. Свае дзіцячыя гады Рыгор правёў на Віцебшчыне ў маёнтку Міхалова. У сувязі з працай бацькі сям'я часта пераязджала з месца на месца. Рыгор вучыўся ў гімназіях Віцебска, Новарасійска, Пецярбурга і Тбілісі. Пытанне аб месцы нараджэння Пятроўскага спрэчнае сярод гісторыкаў. Адны лічаць, што ён нарадзіўся ў Кракаве, таму частка польскіх гісторыкаў называе Пятроўскага польскім лётчыкам. Па іншай версіі, Пятроўскі нарадзіўся ў радавым маёнтку Міхалове на Віцебшчыне, дзе і правёў дзяцінства. У 1899 годзе Пятроўскі паступіў на юрыдычны факультэт Варшаўскага універсітэта, які паспяхова закончыў. Падчас навучання ва ўніверсітэце юнак імкнуўся да незалежнасці. Узімку крышыў лёд на Вісле, а ўлетку ездзіў у Познаньскае ваяводства на сельскагаспадарчыя работы. Пасля заканчэння універсітэта Пятроўскі вырашыў не будаваць юрыдычную кар'еру, а пайсці на флот. У 1903 годзе добраахвотна паступае юнкерам у Балтыйскі флот. У наступным годзе Пятроўскі пагаджаецца на кругасветнае плаванне на парусным судне. Калі экіпаж знаходзіўся ў Бразіліі, то дайшлі звесткі пра пачатак руска-японскай вайны, і экіпаж вярнуўся. У расійскай імперыі Пятроўскі працягвае служыць на флоце, а з часам атрымлівае чын мічмана. У 1905 годзе ў Кранштадце пачалося паўстанне матросаў, а пасля яго падаўлення сотні ўдзельнікаў судзілі. Пятроўскі прысутнічаў на судовых працэсах як сведка. Дзякуючы яго паказанням, ваенны суд змякчаў прысуды абвінавачваным. У гэты ж час будучы авіятар паспеў скончыць марское вучылішча. У 1908 годзе Рыгор Пятроўскі вырашыў падаць у адстаўку. Так ён кідае ваенны флот, але працягвае жыць морам ужо ў гандлёвым флоце. Адразу пасля звальнення Пятроўскі купіў прамысловую шхуну і некалькі разоў плаваў на рускую поўнач. За год да нечаканага многімі сыходу з ваеннага флоту Пятроўскі суправаджаў адмірала Фёдора Дубасава ў Мурманскі край. Магчыма, гэта паездка паўплывала на звальненне з флоту. Праўда, звальненне было кароткатэрміновым. Ужо ў 1909 годзе Пятроўскі вяртаецца на службу на марскі флот. Непрацяглы час служыў на караблі «Алмаз», атрымаў званне лейтэнанта і праходзіў падрыхтоўку ў генеральным штабе марскога флоту. У 1909 годзе французскі авіятар Луі Блэр'ё упершыню перасёк Ла-Манш на аэраплане. Гэта падзея шырока абмяркоўвалася па ўсім свеце, а для Рыгора Пятроўскага стала паваротнай у жыцці. Ён даведаўся пра гэта, калі яго карабель прыбыў у французскі порт Шэрбура. Па дарозе дадому ён зачытваўся брашурамі пра авіяцыю, кнігай пра аэрадынаміку ад француза Фердынанда Фербера, аднак ужывую ён ніколі не бачыў палёту. Такі выпадак выпаў на верасень 1909 года, калі Пятроўскі ўбачыў палёт авіятара Гіё ў Пецярбургу. Неўзабаве пасля гэтага ваенна-марскі флот расійскай імперыі пачаў шукаць добраахвотнікаў для паступлення ў лётную школу ў Францыі. Пятроўскі адразу ж пагадзіўся, але ён не быў у ліку першых кандыдатаў і стаў авіятарам дзякуючы шчасліваму выпадку. У той час у Францыі працавалі некалькі прыватных авіяцыйных школ. У весну 1910 года 7 расійскіх афіцэраў Яновіч, Мацэвіч, Александраў, Камароў, Зяленскі, Ульянаў, Матыевіч, Мацэвіч прыехалі ў французскі горад По, дзе пачалася падрыхтоўка авіятараў. Падчас палётаў капітан Яновіч разбіў самалёт, на якім ляцеў, і быў цяжка паранены. Замест Яновіча ў Францыю хутка дэлегавалі Пятроўскага. Пятроўскі лічыў, што ўрокі пілатавання былі кароткачасовымі і даволі рэдкімі, таму пачаў задумвацца пра вяртанне дадому. Аднак усё ж змог атрымаць дыплом лётчыка вясной 1910 года. Пасля навучання лётчык вярнуўся ў расійскую імперыю і стаў авіяцыйным інструктарам.
24 верасня 1910 года Пятроўскі ўпершыню здзейсніў палёт дома у расійскай імперыі. Ён праляцеў на двухместным Блерыю 11 з Петербурга ў Кранштадт над морам. Для гісторыі расійскай імперыі гэта быў першы міжгародні пералёт. Разам з гэтым Пятроўскі займаўся навуковай дзейнасцю. У Віцебску прачытаў лекцыю «Заваяванне воздуха», у якой расказваў пра ўласны авіятарскі досвед, развіццё авіяцыі. Яго лекцыю пасля апублікавалі ў перыядычным друку і выдавалі асобнай брашуры. Пазней Пятроўскі дапрацаваў тэкст лекцыі, дадаў ілюстрацыі і рысункі, і яна атрымала назву «Две асноўныя ідэі пакарення воздуха». У 1910 годзе ў Севастополі ён правёў выпрабаванне самалётаў з лыжамі, а затым падрыхтаваў кнігу «Гідраавіяцыя». У Першую сусветную вайну Пятроўскага ўключылі ў склад місіі адмірала Вясёлкіна ў Сербіі. Падчас вайны ён дастаўляў боепрыпасы з Расіі ў Белград. У 1915 годзе яго адпраўляюць на службу ў Великабрытанію, каб адтуль перадаваць авіяцыйныя рухавікі ў Расію. Потым з ваеннай місіі яго дэлегавалі ў ЗША, дзе Пятроўскі стаў намеснікам ваенна-марскога аташэ пры расійскім пасольстве ў Вашынгтоне. У Амерыцы ён наладжваў сувязі з амерыканска-польскімі арганізацыямі. Пасля кастрычніцкага перавароту Пятроўскі некаторы час заставаўся ў Амерыцы. Там ён працаваў у польскіх замежных місіях, удзельнічаў у стварэнні асноў польскага войска. У 1919 годзе стаў афіцэрам польскага войска і пераехаў у Польшчу. У 1921 годзе ён быў дэмабілізаваны ў званні палкоўніка. Пасля службы працягваў пісаць кнігі, звязаныя з яго жыццём. Ён памёр у 1935 годзе пад Варшавай і пахаваны ў польскай сталіцы. Дзякуй, што былі з намі. Калі вам спадабалася гэта відэа, абавязкова стаўце падабайкі, пішыце каментарыі і расказвайце пра нас сябрам. Далей яшчэ цікавей.